Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Не ведаю, як вы, а я даволі актыўна сачу за касмічнымі дасягненнямі. Я чытаю розныя кнігі на гэтую тэму, як мастацкія, так і не мастацкія. Я чытаю артыкулы адпаведныя, слухаю падкасты. І да чаго я тут гэта ўсё вяду пра космас. Я думаю, што многія ўжо здагадаліся, паглядзеўшы на то, якая сёння дата, у гонар якога свята я записываю гэты выпуск, бо роўна 60 гадоў таму савецкі касманаўт Юрый Гагарин здзейсніў першы палёт чалавека ў космас. І дагэтуль там сабачкі лёталі, малпачкі лёталі. 12 красавіка 1961 года гэта нарэшце зрабіў чалавек. І я думаю, што тут многія могуць, в прынцыпе, паспрачацца. Я не раз спрачалася з людзьмі на гэтую тэму, што, маўляў, Гагарин, ён таксама быў такой проста малпачкай, якую пасадзілі проста ў касмічны карабель «Усход-1», і ён паляцеў і сам нічога не рабіў. Карацей, яны трохі зменшваюць дасягненні Гагарина, але ж у любым выпадку вы проста ўявіце, колькі чалавеку трэба мець сілы, мужнасці, каб вось у гэтае падарожжа выправіцца, не ведаючы, што там і як, і што з табой будзе. Таму ў любым выпадку Гагарин зрабіў класную справу, і трэба было зрабіць вобраз нейкага такога чалавека, каб ён быў знешне прывабны, такі чалавек, які можа стаць прыкладам для многіх савецкіх дзяцей, не толькі савецкіх. І вось такім чалавекам стаў Юрый Гагарин, але пры гэтым ягоны ўклад у гэтую справу таксама не варта зменшваць. Я люблю тебя, Юрий Гагарин, как с похмелья пивной эликсир. Я люблю тебя, Юрий. І я думаю, вы ўжо зразумелі, што сёння мы пагаворым пра касмічныя кнігі. Я для вас сабрала такую невялікую падборку касмічных кніг, якія сама я чытала, і зразумела, што на гэтую тэму проста мноства кніг існуе. Там ёсць і навуковыя, і навукова-папулярныя, мастацкія кнігі. Таму мая падборка не прэтэндуе на тое, каб быць нейкай усеабдымнай. І гэта проста для вас такая прапанова, што на гэтую тэму можна пачытаць. Таму сядайце утульна, ці я не ведаю, што вы там робіце, калі вы слухаеце мой падкаст. І, дарэчы, вы можете ў каментарыях расказаць, як вы слухаеце, у якіх умовах вы слухаеце гэты выпуск, ці як вы ўвогуле звычайна слухаеце мой падкаст. Я, напрыклад, слухаю падкасты, калі прыбіраю ў кватэры, або калі мыю посуд, ці, напрыклад, калі кудысьці іду, калі мне не хочацца слухаць музыку, я часам уключаю падкасты. Таму напішыце, калі ласка, ў каментарыях, мне будзе даволі цікава пачытаць. А пачнём мы з кнігі, пра якую я ўжо вельмі падрабязна расказвала вам у 16-м выпуску, бо гэтая кніга стала адной з найлепшых прачытаных мною летась у жанры нон-фікшн. Таму я зараз проста караценька пра яе нагадаю, калі вы не чулі 16-й выпуск. Гэта кніга амерыканскага астранаўта Майка Малейна, якая называецца «Верхом на ракете. Возмутительная история астронавта Шаттла». І рускі пераклад гэтай кнігі выйшаў у 2017 годзе у выдавецтве Альпіна нон-фікшн. І гэта кніга ўспамінаў амерыканскага астранаўта, які быў спачатку пілотам, а потым у канцы 70-х гадоў яго выбралі для новай грандыёзнай праграмы касмічных чаўнакоў Space Shuttle. Я думаю, гэтае словазлучэнне вы хаця б раз у жыцці чулі. І ў кнізе падрабязна апісваецца працэс падрыхтоўкі пілотаў да гэтай праграмы, а таксама гісторыя самога Майка, яго палёту ў космас, яго жыцця, і яму, дарэчы, пашанцавала пабываць у космасе ажно тройчы. І ў такія моманты, калі я чую, што нейкі чалавек пабываў у космасе ажно некалькі разоў, мне становіцца трошкі так зайздрасна і сумна, што вось ён пабываў у космасе ўтройчы, а мне ніколі не надарыцца такая магчымасць патрапіць у космас. Эх, зайздрасць. І гэтая кніга, яна вельмі змястоўная, але яна не пужае тым, што яна змястоўная, бо там такая спецыфічная лексіка не вельмі часта сустракаецца, бо гэтая кніга, яна напісаная для простых чытачоў, непадрыхтаваных, і ў ёй вельмі шмат гумару. Малейн вельмі цікавы і смешны чалавек, ён шмат жартуе, і кнігу ён напісаў у сваім стылі, і таму, калі вас не пужае пэўная, такая, скажам, неталерантнасць у дачыненні да іншых людзей, якую можна сустрэць на старонках гэтай кнігі, за якую Майк ужо прасіў прабачэння, то я вам гэтую кнігу ўсё ж вельмі раю. Майк Малейн, ягоная кніга «Верхом на ракете». Другую кнігу з гэтага выпуску напісаў беларускі аўтар, і гэта раман «Бог кахання Марс» Сергея Балахонова, які выйшаў летась у выдавецтве Янушкевіч. Пра яго падрабязней я расказвала ў 10-м выпуску, а каб вас ужо цяпер неяк зацікавіць гэтай кнігай, я скажу, што героі гэтай кнігі трапляюць з Гомеля на Марс, на сапраўдную касмічную станцыю, і спачатку выкладчык і даследчык старажытнасці Егор, ён зрабіў важнае археалагічнае даследаванне.
Потым ён атрымаў прэмію Гідройца, бо ён напісаў пра гэтае даследаванне кнігу, а потым ужо можна, калі прэмію атрымаў, што яшчэ застаецца толькі ў космас ляцець, ён патрапіў на Марс. І якім чынам ён там апынуўся, шукайце на гэта адказ у кнізе, я вам таксама раю яе пачытаць. І наступная кніга з падборкі, яна, мабыць, адна з маіх любімых увогуле, у прынцыпе, сярод кніг жанру нон-фікшн, і не толькі сярод гэтай падборкі, і гэта «Руководство астронавта по жизни на Земле. Чему научили меня 4000 часов на орбите». І яе напісаў вядомы канадскі астранаўт Крыс Хэтфілд. І я вельмі люблю чытаць кнігі менавіта астранаўтаў, іх успаміны, бо яны, лепш за ўсіх, мабыць, ведаюць гэту ўсю ўнутраную будову касмічнай сістэмы, касмічнай прамысловасці, як там усё уладкавана, як там што адбываецца. Я думаю, што толькі яны так класна могуць нам падрабязна расказаць, як там яно жывецца зверху і як там нас відаць унізе. І Крыс Хэтфілд, ён, як і Майк Малейн, быў у космасе 3 разы, і да таго ж ён стаў першым канадцам, які выйшаў у адкрыты космас, і ёсць адзіным грамадзінінам Канады, які пабываў на станцыі Мір. І яшчэ ён, я думаю, што адзін з самых медыйных астранаўтаў у свеце. Ён часта здымаецца ў розных навуковых фільмах, кшталту там былі нейкія дакументалкі на Discovery, дзе ён удзельнічаў. Калі ўвесці яго імя ў пошуку на Ютубе, вы знойдзеце проста мільён цікавых відэа. Напрыклад, ён на борце МКС запісаў кавер на знакамітую песню Дэвіда Боуі «Space Oddity», і я вам зараз уключу урывак гэтай песні ў выкананні Хэтфілда. This is ground control to Major Tom. You've really made the grade. Таксама з Хэтфілдам ёсць некалькі ролікаў на тэму, як нешта рабіць у космасе, напрыклад, як там чысціць зубы. Карацей, Хэтфілд робіць усё магчымае, каб мы з самага маленства хацелі таксама патрапіць у космас, туды ж як і ён, бо ён таксама ў дзяцінстве меў такую мару і рабіў для гэтага ўсё магчымае. Ён проста ў маленстве так пастанавіў сабе, што для таго, каб стаць астранаўтам, трэба ўсё рабіць як астранаўт. І так ён ужо рабіў. Ён такім чынам ужо ў дзяцінстве сабе пэўны жыццёвы шлях напраграмаваў, і гэтай кнігай ён нам паказвае, што многія з рысаў характару, нейкіх уменняў, навыкаў, якія ўласцівыя людзям, якія працуюць астранаўтамі, яны лёгка могуць быць і ў звычайных людзей у іх паўсядзённым жыцці. Напрыклад, такія рэчы, як уменне старанна рыхтавацца да нейкіх важных справаў, прадумваць усё да дробязю, таксама уменне працаваць у камандзе, калі ты не ставіш свае інтарэсы вышэй за інтарэсы іншых, і таксама уменне ў некаторых сітуацыях задушыць у сабе гэты здаровы дух канкурэнцыі і проста дапамагчы іншаму чалавеку засвоіць нешта новае. І Крыс раіць нам ніколі не думаць, што мы самыя разумныя, а ўсе астатнія яны проста ніхто, яны нулі. І тым больш ён раіць, нават калі вы так думаеце, ніколі не паказваць гэта сваімі дзеяннямі або словамі, бо такіх людзей сапраўды ніхто не любіць, і ад вашай рэпутацыі застанецца пшык. І вось пра гэта і многія іншыя рэчы Крыс піша ў сваёй кнізе. Я горача рэкамендую, гэта моя самая любімая кніга на касмічную тэму, таму чытайце, і вы таксама даведаецеся, як быць астранаўтам у паўсядзённым жыцці, і чаму вы можаце навучыцца ў канадскага астранаўта Крыса Хэтфілда. Наступная цяпер ужо мастацкая кніга ў гэтым выпуску, яна для вас не стане сюрпрызам, бо гэта Дуглас Адамс і яго легендарная гісторыя аўтаспынам па галактыцы. І беларускі пераклад у гэтай кнігі нават ёсць, і ён выйшаў у 2015 годзе ў выдавецтве Лофіну, пераклаў кнігу Павел Касцюкевіч. А амерыканскі пісьменнік Дуглас Адамс быў вялікім летуценнікам, і ён з нашых звычайных зямных і побытавых праблем рабіў выдатныя мастацкія творы і скіроўваў там сваіх герояў у бок космасу. І ў гэтым творы «Аўтаспынам па галактыцы» галоўны герой Артур Дэнт пакутуе ад таго, што ягоны дом стаіць на шляху аўтамабільнага праезда, які толькі вось плануюць пабудаваць. І, адпаведна, дом трэба знесці, каб вызваліць месца для дарогі. І ў той жа час з нашай планетай, з зямлёй адбываецца тое ж самае, што з домам Артура. Яна таксама знаходзіцца на шляху міжзоркавай трасы, у космасе яе будуюць, і зямля там трошкі лішняя. І гэта цудоўная гумарыстычная касмічная фантастыка, і калі вы не чытаеце ў арыгінале па-ангельску, то гэтую кнігу я вам раю чытаць у беларускім перакладзе Паўла Касцюкевіча, бо ён проста па-суперску справіўся з адаптацыяй, з лакалізацыяй рэалій з кнігі, і вы там сустрэнеце такія штукі, як мандранітавыя капальні планеты Салізорск, таксама паляшускую звышмяту з планеты Паляшуз, выданне «Наша піва» і бутэльку віскара пад назвай «Купалёнка». У апошнія гады нас вось жыхароў зямлі ўсё больш і больш хвалюе пытанне
таго, як можна асвойваць іншыя планеты. Мы ўжо з нашай просто не спраўляемся, або нам уже тут не цікава на зямлі, і мы плануем неяк рухацца далей. І вось Ілон Маск, ён распрацоўвае такія даволі смелыя ідэі вандровак на Марс, а амерыканскі пісьменнік і навуковы журналіст Стывен Петранек напісаў ажно цэлую кнігу пад назвай «Как мы будзем жыць на Марсе». І пераклад на рускую мову гэтай кнігі выйшаў у 2015 годзе ў выдавецтве «Корпус». І ўжо ў прадмове кнігі нам Стывен паказвае такі ідэальны варыянт развіцця падзей. Ён напісвае, як у 2028 годзе, уявіць сабе, што гэта 7 гадоў толькі засталося, першыя каланісты высаджваюцца на Марсе, і ў іх ёсць такая важная вялікая мэта – гэта тэрафарміраванне цэлай планеты Марс. І вось гэтае прыгожае слова доўгае тэрафарміраванне, яно значыць, што першым пасяленцам трэба будзе Марс неяк прыпадобніць да зямлі і зрабіць яго прыдатным для жыцця людзей. І далей у кнізе разглядаюцца пытанні, як увогуле гэта ўсё зрабіць, ці рэальна гэта зрабіць наогул. І аказваецца, што не такія ўжо гэта і мары, што гэта даволі рэальна, але разам з тым, што гэта вельмі складана, бо нам трэба будзе насыціць атмасферу Марса кіслародам, без якога мы папросту не зможам жыць і дыхаць. І таксама трэба будзе адшукаць крыніцы вады, і в прынцыпе вада нам і патрэбная для таго, каб вылучаць кісларод. І таксама тут ёсць проста неверагодная колькасць розных нюансаў, рашэнне якіх пакуль што далёка не знаходзіцца ў стадыі 100% гатоўнасці. І таксама ў кнізе аўтар нас знаёміць увогуле з гісторыяй асваення космасу, распавядае пра першыя ідэі палёту ў космас, якія там яшчэ 100 гадоў таму ўзнікалі. І таксама вядома, што ён расказвае пра сучасныя кампаніі, якія гэтым займаюцца, у тым ліку пра SpaceX. Але касмічная прамысловасць, яна даволі хутка развіваецца, а гэтая кніга яна была напісаная 7 гадоў таму. І, магчыма, ужо трошкі састарэла, хаця я лічу, што ўсё роўна можна яе пачытаць, пафантазіраваць, паўяўляць, якімі спосабамі мы можам збегчы з нашай планеты, як мы можам жыць на іншай планеце, у прыватнасці на Марсе. Таму я раю вам пачытаць гэтую даволі цікавую кнігу Стывена Петранка «Как мы будем жить на Марсе». На Марсе классно, красные пески, крутые горы и кратеры, безумно красивые каналы рядом с экватором. Герой наступнай кнігі вельмі добра ведае, што такое каланізацыя Марса, бо яму гэта давялося рабіць толькі не па ўласным жаданні. І нехта, мабыць, ужо здагадаўся, што я так апісваю кнігу амерыканскага пісьменніка Энді Вейра, якая называецца «Марсіянін». Я яе чытала і па-руску, і ў арыгінале па-ангельску, і глядзела экранізацыю, і, карацей, гэтую гісторыю я вельмі люблю. І для тых, каму «Марсіянін» проста міма прайшоў, хто не ведае, што гэта такое не ўяўляе, я раскажу, што герой гэтай кнігі, астранаўт Марк Уотні, застаўся адзін на Марсе. Яго каманда палічыла, што падчас пылавой буры Марк загінуў, яны вярнуліся на зямлю, але ж ён насамрэч выжыў, і яму цяпер трэба неяк не губляць веру ў тое, што ёсць магчымасць вярнуцца на зямлю, але трэба для пачатку прыдумаць, як увогуле тут жыць, што есці, як наладзіць кантакт з зямлёй. І гэтая кніга пра тое, што калі ў цябе ёсць нейкая ўпэўненасць у сабе, у сваіх сілах, калі ў цябе ёсць нейкі здаровы гумар, ён табе дапаможа выжыць абсалютна ў любой сітуацыі, і гэта проста выдатная навуковая фантастыка. Зразумела, што ўжо знайшліся людзі, якія знайшлі процьму нейкіх недакладнасцяў, можа быць, там з навуковага, з тэхнічнага боку, але з літаратурнага боку гэта выдатны гумарыстычны навукова-фантастычны твор. І калі вы глядзелі фільм, то я вам усё роўна раю гэтую кнігу пачытаць, гэта сапраўды неверагодна захапляльна. Итак, учитывая все это, я могу сделать лишь один вывод. Из этого дерьма меня вытащит только наука. Калі гаворка ідзе пра мастацкія кнігі, якія звязаныя з космасам і асабліва з Марсам, то будзе проста злачынствам не згадаць класіку, напрыклад, Рэя Брэдбері з яго марсіянскімі хронікамі. І цяпер нам кніга гэтая вядомая як навукова-фантастычны раман. І страшна нават падумаць, што мы маглі б ніколі не прачытаць гэтую кнігу, яна б магла папросту да нас не дайсці, бо справа ў тым, што першапачаткова гэтая кніга была проста кучай апавяданняў. Гэта былі нейкія проста асобныя апавяданні, звязаныя з тэмай космасу, Марса, і Брэдбері ўсё неяк бегаў, спрабаваў неяк іх апублікаваць, але ён папросту не разумеў, што ў літаратурную моду таго часу ён не трапляе, бо людзі яны чакалі чагосьці больш аб'ёмнага, і тады Брэдбері параілі неяк гэтыя апавяданні аб'яднаць і стварыць з іх нешта накшталт раману. І тут давялося схітрыць, вядома ж, каб такім чынам да нас і дайшоў раман «Марсіянскія хронікі». І гэты раман, ён выглядае як своеасаблівы летапіс, які апісвае тое, як людзі каланізавалі Марс, каго яны там сустрэлі, што з гэтага атрымалася і як на зямлі пачалася Трэцяя сусветная вайна.
Я даволі часта уяўляю, якія тэхналогіі я б хацела бачыць у будучыні, ці якія тэхналогіі магчымыя ўжо цяпер, магчымыя ў бліжэйшы час. І ў наступнай кнізе якраз здзяйсняецца адна з маіх мар. На жаль, чалавечы век вельмі кароткі, і таму адна з такіх галоўных прычын, чаму космас для нас усё яшчэ даволі недасяжны, гэта тое, што мы так мала жывём. У наш час космас усё яшчэ застаецца недасяжным збольшага таму, што мы не маем тэхналогій для даволі хуткага перамяшчэння ў прасторы. Мы ў сваіх перамяшчэннях вельмі абмежаваныя, а чалавечы век вельмі кароткі, таму мы проста не можам сабе дазволіць доўга кудысьці рухацца ў кірунку нейкай там зоркі, планеты. Але вось уявіце, што для падарожжаў вам больш не трэба збіраць чамаданы. Вам не трэба атрымліваць візы і стаяць гэтыя ганебныя чэргі ў літоўскай амбасадзе, і таксама не трэба купляць квіткі на самалёт ці нейкі іншы транспарт. Бо ёсць вы, ёсць ваш розум, і проста мільёны светлавых гадоў вам даступныя для падарожжаў за максімальна кароткі час. І тады ў гэтай сітуацыі становіцца даступная не толькі наша планета, але іншыя планеты, зоркі, як я ўжо казала, месяц, што заўгодна. І мы раней ўсё гэта бачылі толькі ў тэлескопе, але вось мы атрымаем магчымасць патрапіць у любое з гэтых месцаў. І, дарэчы, у часы пандэміі гэта даволі бяспечны бюджэтны варыянт. І я вось гэта так усё доўга падводжу да кнігі класіка фантастыкі Кліфарда Саймака. Кніга называецца «Что может быть проще времени». І ён апісвае будучыню. Там ёсць такія тэлепатычна адораныя людзі, якія знаходзяць у сябе паракінетычныя здольнасці. Яны могуць тэлепартаваць свой розум на далёкія адлегласці. І дарагія касмічныя караблі нам цяпер больш не патрэбныя. Людзі адмовіліся ад усіх пілатуемых касмічных місій, якія цяпер так папулярныя. І ўсё адбываецца выключна ў чалавечай галаве. І акрамя гэтага, паракінетыкі гэтыя людзі могуць лётаць і чытаць чужыя думкі. Гэта проста нейкая мара, а не ўменні. І мы ведаем, што той, хто памнажае веды, той памнажае і смутак, і падобныя ўменні трэба атрымаць у надзейных руках і выкарыстоўваць на карысць. І, як казалі ў чалавеку-павуку, большая сіла – это большая ответственность. І падчас вось аднаго з такіх мазгавых міжпланетных перасоўванняў выведнік велізарнай карпорацыі Фішхук Шэпард Блейн бачыць крыху больш, чым ён павінен быў бачыць. І да таго ж ён прыносіць на зямлю ў сваёй галаве іншапланетніка. І зразумела, што гэта не нейкая такая пачвара, гэта істота больш бяскрыўдная, чым чужы з фільмаў Рыдлі Скотта. І гэты раман быў напісаны ў 1961 годзе, акурат у год палёту Гагаріна ў космас, і людзі пакуль што баяліся, што там у космасе гэтым хаваецца, а навукоўцы толькі пачыналі вывучаць складанасці касмічных падарожжаў, тым больш з удзелам такой крохкай істоты, як чалавек. Ну а для фантастаў абсалютна ніякіх абмежаванняў іх фантазій, ніякіх перашкод, і Саймак таму кідае свайго героя так адразу далёка-далёка, праўда, кідае яго не целам, толькі розумам, але гэта, у любым выпадку небяспечнае падарожжа. І пасля гэтага падарожжа Блейн разам з новым суседам у галаве павінен хавацца ад магутнай карпорацыі, бо, як я ўжо казала, ён пабачыў тое, што не мусіў бачыць. І да таго ж ён хаваецца яшчэ і ад недалёкіх людзей, якія лічаць, што ягоныя здольнасці гэта нейкая чорная магія. І ўвогуле ёсць там людзі, якія ставяцца да ўсіх паракінетыкаў вельмі насцярожана, яны лічаць, што гэта проста нейкае небяспечнае вядзьмарства. І што ва ўсе часы людзі рабілі з ведзьмарамі? Правільна, яны іх спальвалі на вогнішчы. І гэта нядрэнная цікавая кніга пра тое, як чалавечыя забабоны здольныя тармазіць прагрэс, на жаль, і як наватарскія ідэі абвяшчаюць еретычнымі. У наш час раман актуальны яшчэ і тым, што на месца паракінетыкаў з кнігі можна падставіць у прынцыпе любую групу людзей, пэўную меншасць, якая падвяргаецца прыгнёту. І Саймак падкрэслівае, што калі-небудзь свет азірнецца назад і здзівіцца таму, які ён быў сляпы, дурны, нецярпімы і стане больш цвяроза глядзець на свет. І я тут дасылаю прывітанне аўтару з 21-го года. Нічога за 60 гадоў, на жаль, не змянілася. Але скончыць падкаст я хачу ўсё ж такі больш аптымістычна, нават трохі па-старпёрску, анекдотам. І анекдот наступны. Нават калі ты лятаў у космас ці вынайшаў лекі ад раку, для твайго 5гадовага сына бацька Васі ўсё роўна будзе больш крутым, бо ягоная праца карміць тыграў у заапарку. І на такой вясёлай старпёрскай ноце я з вамі развітваюся і нагадаю, што ўся інфармацыя пра тое, як падтрымаць гэты падкаст, будзе ў апісанні да выпуска, і там жа ўсе спасылкі на кнігі, пра якія я казала,
і чакаю ад вас каментарыяў, пра якія тэхналагічныя дасягненні вы марыце. Можа быць, гэта штука, якая чытае думкі, або там тэлепорт. Я, напрыклад, вельмі мару пра тэлепорт. Гэта просто неверагодна важна для мяне цяпер. І раскажыце, будзе цікава пачытаць, пішыце, калі ласка, ў каментарыях пра гэта. А на сёння ўсё. З вами была Наста і падкаст Беллит. Да сустрэчы!